Ехаў у гэты закрыты фармацыйны этап, і на момант, калі я туды ехаў, ужо не было думкі, што можа гэта маё, я меў пэўнасць, што я хачу гэтага, і калі Бог гэтага хоча, то ўсё ў нас атрымаецца. Навіцыят быў цікавым часам. Некаторыя жартуюць, што капуцынскі навіцыят это самы суровы навіцыят у свеце. Ну не было аж так сурова, але некаторыя абмежаванні мяне аж так вельмі уразілі, што яны былі нетыповыя. Напрыклад, забарона на працягу тыдня піць каву, калі на падворку гэта кляштар стаяла наогул палярня кавы. Тым не менш, без інтэрнэту, без сувязі са знешнім светам у закрытым асяроддзі гэта быў час толькі на тое, каб засяродзіцца над тым, каб думаць, ці гэты харызмат той, якім ты хочаш жыць усё жыццё. І пасля гэтага году, я думаю, лагічным крокам сталі першыя манаскія абяцанні, калі я свядома, добравольна пацвердзіў тое, што я хачу жыць гэтым усё сваё жыццё. Пасля навіцыяту быў перыяд зусім іншы, бо ў навіцыяце, крыху будучы ўжо самастойным святаром, трапіў я як быццам зноў у дзіцячы садок, дзе мне казалі, што рабіць, як маліцца, як, што. І гэта было, шмат пакою патрабавала. І для мяне гэта было тэрапеўтычна, таму што дзесьці праз паўгады прыйшла да мяне такая думка, праўда, маё святарства, вось тое, што я магу спавядаць, абвяшчаць Божае Слова, здзяйсняць сакрамэнты, што гэта не мая ўласнасць, гэта касцёл мне даў, і касцёл можа сказаць, пачакай з гэтым. І гэта такая вось думка пра манаскую беднасць вельмі мяне да цвярозасці прывяла. Далей былі 2 гады ў Любліне, так званы панавіцыят, калі таксама можна было пазнаёміцца з харызматычным бокам нашай фармацыі, нашага жыцця. Гэта быў і дагляданне хворых, і таксама паслуга бедным у пунктах выдачы ежы, калі мы кармілі бяздомных, калі клапаціліся пра іх. Вельмі шмат такіх момантаў, таксама абавязкаў у самім манастыры. І фактычна пасля гэтых 3 гадоў паказвання мне, як павінны жыць капуцыны, я ўжо адчуваў сябе капуцынам, я быў капуцынам. І пасля гэтага я вярнуўся ў Беларусі, вось ужо 2 гады, роўна 2 гады. Я служыў у гэтай супольнасці ў Мінску, ў копішча. Фактычна, маё жыццё тут нічым не адрознівалася ад абавязкаў, ад жыцця ўсіх іншых братоў. Вельмі важна для мяне, што былі моманты, калі мне прапанавалі, і многія хацелі, каб я пасля Польшы выехаў яшчэ ў іншыя краіны Еўропы, каб пазнаць іншы лад жыцця капуцынаў. Але я вельмі хацеў вярнуцца пасля гэтага перыяду ў Беларусь, каб закараніцца яшчэ больш у гэту кустодыю, у гэту нашу адміністратыўную адзінку, каб адчуць сябе часткаю менавіта беларускай зямлі. Цяпер, адчуваючы сябе часткай гэтай капуцынскай сям'і, я магу сказаць, што я шчаслівы. Не дзякуючы ўсяму гэтаму, але нягледзячы на многае цяжкае, што сустракаецца ў маім жыцці, адчуваю, як Бог мяне ў гэтым вядзе.